Дыялог старшыні Брэсцкага абласнога савета дэпутатаў з жыхарамі вобласці з дапамогай прамой тэлефоннай лініі праходзіць рэгулярна. Тэматыка зваротаў самая розная. Шмат пытанняў было па рабоце камунальнай гаспадаркі 9, рамонце жылля, будаўніцтве дарог, добраўпарадкаванні тэрыторый. Жыхарка Пінска Інна Богдан звярнулася з просьбай дапамагчы уладкавацца на працу пасля рэабілітацыі па стане здароўя. Па прафесіі яна медыцынская сястра. Я являюсь инвалидом третьей группы. Так. После операции по замене тазобедренного сустава в этом году я попросила членов комиссии дать мне возможность устроиться медсестрой, так как у меня 8 июня уже закончилось 4 года с момента, как я не работаю. Я обошла все лечебные учреждения в городе Пинске. Мне дали ответ, что по рекомендациям РЭС для меня работы нет. Давайте мы постараемся поразбираться с вашим вопросом и по возможности помочь. З Бярозы патэлефанавала Марыя Чыж. Дом, дзе яна жыве, ужо даўно патрабуе капітальнага рамонту, але мясцовая ЖКХ толькі абяцае яго правесці. Мы уже лет 5 или 6 боремся. Идет зима, страшно даже думать. У нас в квартирах 16, 17, даже 13 градусов бывает. У нас стены, ЖКХ приезжала, оно смотрело, они там каким-то прибором смотрят, как держат стены тепло, на стены тепло, панельный дом вообще не держит. Гэтую праблему старшыня абласнога савета дэпутатаў Юрый Наркевич адразу ўзяў на кантроль. Вы, пожалуйста, там или сами, или там отправьте Климчука, повстречайтесь с людьми, посмотрите, какие там есть проблемы в этом доме, да, и если, побывайте. Жыхары дома па вуліцы Будзёнага, 22 ў Брэсце папрасілі дапамагчы з добраўпарадкаваннем дома і дваравой тэрыторыі. Здесь живут почти одни пенсионеры. Еду поручни, ни за что схватиться. Вопрос вас понятен, и он, конечно, важен, когда люди в возрасте. Поэтому посмотрим, свяжемся с ЖКХ, постараемся этот вопрос решить. Калі гаварыць аб актыўнасці жыхароў розных рэгіёнаў вобласці, то на гэты раз больш за ўсё тэлефонных злучэнняў было з Брэста. Многія з праблем вырашаліся амаль што аднамомантна. Былі і больш складаныя, якія патрабуюць часу, каб разабрацца ў стане спраў. За 3 гадзіны тэлефоннага дыялогу з насельніцтвам былі даны адказы на 19 розных пытанняў.